У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў чацвярга 31 кастрычніка. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Лукашенко працягвае хваліцца перамовамі з заходнімі палітыкамі. Што праўда, тыя не ў курсе кантактаў з дыктатарам, ды адмаўляюць ягоныя словы. Гэтак сёння Лукашенко падчас выступу на другой менскай канферэнцыі еўразійскай бяспекі распавёў, што размаўляў з неназваным высокапасадным службоўцам ЗША шляхам ліставання і праз таксама неназванага пасярэдніка. Они нас пугали тем, что если вы, не дай бог, поможете России и зайдете в Украину через север, если вы там чего-то, что-то, мы введем такие санкции, мы с вами начнем войну. Раней Лукашенко ўжо распавядаў пра, цытата, вельмі складаныя перамовы з прадстаўнікамі заходніх дзяржаваў, але ніякай інфармацыі, што пацвярджала б гэтыя словы, не было. Падчас сённяшняга выступу Лукашенко чарговы раз вінаваціў краіны захаду і Украіну ў распачатай Расіяй вайне. Сябе выстаўляў міратворцам, казаў пра бесперспектыўнасць санкцияв и скардзіўся на их. Медицинское оборудование, всяких там Сименсов и так далее. Обслуживания нет, запчастей купить легально невозможно. Это что? Яшчэ два спойлеры Лукашэнкі. Паўдзельнічаць у так званых выбарах сабраліся былая прэсавая сакратарка беларускай міліцыі Вольга Чамаданова і Ганна Канапацкая, для якой гэта не першы падобны досвед. Вольга Чамаданова цяпер працуе ідэолагам у Менгарвыканкаме, ды кіруе менскую філіяй праўладнага саюзу жанчын. Менавіта ад апошніх яна і вылучаецца, каб нібыта змагацца за прэзідэнцкую пасаду. Сёння ж паперы аб рэгістрацыі ініцыятыўнай групы ў ЦВК аднесла і Ганна Канапацкая. Раней дакументы ў ЦВК падалі лідар ЛДПБ Олег Гайдукевіч і кіраўнік фантомнай рэспубліканскай партыі працы і справядлівасці Александр Хіжняк. Самую першую на рэгістрацыю падалі, вядома ж, групу Лукашэнкі. Так званыя выбары запланаваныя на 26 студзеня наступнага года. Каб заставацца ў курсе падзеяў у любую хвіліну дня і ночы, чытайце Белсат у Тэлеграме. У левым верхнім куце вы бачыце QR-код. Навядзіце на яго камеру вашага тэлефона, пераходзьце па спасылцы і атрымлівайце самыя аператыўныя навіны. Калі для вас гэта бяспечна, заклікаю падпісацца на наш Тэлеграм, а таксама заклікаю чытаць нашу старонку belsat.eu. Былы прэзідэнт Грузіі Міхаіл Саакашвілі раскрытыкаваў апазіцыйныя сілы краіны за нерашучасць у барацьбе супраць, як заяўляецца, сфальсіфікаванай перамогі кіроўнай партыі «Грузінская мара» на парламенцкіх выбарах. Выбары скралі, і першы ды адзіны мітынг разагналі праз 2 гадзіны, а потым нічога не адбываецца, акрамя бясконцых сустрэчаў. Раней мы казалі, што мы не Беларусь і не Венесуэла, і што будзем дзейнічаць актыўней. Насамрэч, трэба прызнаць, што нават тыя ж беларусы змагаліся значна актыўней, чым мы. Саакашвілі, які застаецца за кратамі, заклікаў апазіцыйныя сілы да вулічных пратэстаў. На ягоную думку, чаканне міжнароднай рэакцыі, перамовы і збор доказаў фальсіфікацыяў не могуць быць адзіным сродкам барацьбы супраць кіраўнічай партыі «Грузінская мара» алігарха Бедзіна Іванішвілі. Калі цяпер не пратэставаць, то Грузія сыдзе з поля зроку сусветнай супольнасці і ініцыятыва пяройдзе да ўладаў, дадаў Саакашвілі. Нагадаю, парламенцкія выбары ў Грузіі прайшлі 26 кастрычніка. Паводле афіцыйных дадзеных ЦВК, кіраўнічая партыя набрала 54% галасоў і 89 месцаў у новым складзе парламенту, а 4 апазіцыйныя блокі разам набралі меней за 40%. У апазіцыі вынікаў выбараў не прызналі, ды заявілі пра масавыя парушэнні падчас кампаніі і пра фальсіфікацыю вынікаў. Усе 4 блокі адмовіліся атрымліваць свае мандаты ў новым парламенце і заклікаюць да анулявання вынікаў і правядзення новых выбараў пад міжнародным наглядам. Патрабаванне апазіцыі падтрымала і прэзідэнтка краіны Саламе Зурабішвілі. Больш за 30 асобаў пацярпелі і сама меней 2 загінулі ў выніку расійскага ўдару па Харкаве. Сярод забітых 11-гадовы хлопчык.
Улічваючы тыя разбурэнне, што мы бачым, і, на жаль, той вопыт, які мы маем, хутчэй за ўсё, гэта авіяцыйная бомба. Що це ФА-500. Удар па горадзе расейцы нанеслі напярэдадні ўвечары. Пры разборы завалаў ратавальнікі знайшлі 11-гадовага хлопчыка. Медыкі амаль гадзіну спрабавалі рэанімаваць дзіця. Ноччу выбух прагучаў і ва ўкраінскай сталіцы. Пра разбурэнні пацярпелых у Кіеве не паведамлялі. Каля 100 асобаў сталі ахвярамі паводкі ў іспанскай Валенсіі, а таксама рэгіёнах Кастыля, Ля-Манча і Андалусія. У краіне абвясцілі 3-дзённую жалобу. У зоне надзвычайнага здарэння працягваюцца ратавальныя дзеянні. Шмат людзей лічацца зніклымі без вестак, таму колькасць ахвяраў яшчэ можа вырасці. На дапамогу ратавальнікам кінутая войска і армейская тэхніка. За некалькі гадзінаў у ноч на 30 кастрычніка у мясцінах Валенсіі выпала амаль гадавая норма ападкаў. Паўночная Карэя запусціла міжкантынентальную ракету ў Японскае мора. Запуск быў зафіксаваны каля 7 раніцы мясцовага часу з зоны Пхеньяну. Пра запуск ракеты КНДР распавялі ў Вівецы Паўднёвай Карэі. Мясцовыя СМІ паведамляюць, што войскі краіны маюць стан павышанай гатовасці і актыўна абменьваюцца інфармацыяй са Злучанымі Штатамі і Японіяй. Адзначаецца, што запушчаная ракета ўпала ў мора і не прынесла ніякай шкоды. Аднак прэм'ер-міністр Японіі Сігеру Ісіба плануе з гэтай нагоды склікаць Раду нацыянальнай бяспекі краіны. Шкілеты, прывіды ды іншыя нячысцікі. У свеце адзначаюць Гэллоуін, дзень усіх святых, калі зямлю наведваюць духі памерлых. І пакуль рэжымы Лукашэнкі і Пуціна змагаюцца са святам, называючы яго чужынскім, па ўсім свеце Гэллоуін сапраўдны парад яркіх касцюмаў ды весялосці, да святкавання якога далучаюцца і першыя асобы дзяржаваў. Першы снег у першыя дні лістапада. У Белгідрамеце прагназуюць на выходных моцнае пахаладанне. Паводле інфармацыі метэаролагаў, на выходных у краіну прыйдуць арктычныя паветраныя масы з паўночнага захаду Еўропы. Яны прынесуць пахаладанне і ападкі. Найхаладней будзе на паўночным усходзе Беларусі. Там начная тэмпература апусціцца да 2 градусаў марозу, а днём будзе каля 0. Чакаюцца ападкі ў выглядзе дажджу і мокрага снегу, а на дарогах можа быць галалёд. Будьце уважлівыя і апранайцеся цяплей. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.